В эпоху застою, як чыноўнікі сапсавалі дзень ведаў. Дыхай пылам і маўчы. Як у Віцебску ўлады рэагуюць на скаргі грамадзянаў на шкодныя выкіды прадпрыемства. Муры растуць як грыбы. Пакуль Лукашенко расказвае ў Кітаі пра мір, заходнія суседзі Беларусі рыхтуюцца бараніцца ад нападу з нашай тэрыторыі. Панядзелак 1 верасня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валеру Селік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Для больш як мільёна навучэнцаў па ўсёй Беларусі сёння прагучаў першы званок і пачаўся новы навучальны год. Гэтым разам першакласніка ў краіне заўважыў ажно на 14% менш, чым летась. Таксама не ўсім хапіла месцаў на ўрачыстай лінейцы, а вось затое цытата ў Лукашэнкі была гара і яшчэ трошкі. Дзень ведаў у Беларусі і ў матэрыяле Ірыны Драфійчук. Больш за 2500 школаў адчынілі дзверы для вучняў. Але месца на свяце хапіла не ўсім. У 226-й Менскай школе бацькі стаялі за плотам, хоць лінейку зарганізавалі толькі для першых 9 і 11 класаў. Поскорее звенит звонок. Мы тебя заждались. Ведь на первый наш урок мы собирались. Першы урок для ўсіх беларускіх школьнікаў Міністэрства адукацыі распрацавала падрабязна, з цытатамі Лукашэнкі і падкрэсліваннем ягонай ролі ў дасягненнях Беларусь. А ў якасці творчага задання напісанне лістоў піянерам 2075 года. Аб'яднаны пераходны кабінет назваў распрацоўку ідэалагічным капканам і вяртаннем да найгоршых практык эпохі застою. Школа яшчэ гэта своеасаблівая люстэрка краіны. Калі ў ёй ёсць месца для свабоды і павагі, то і краіна дыхае вольна. Калі Ціханаўская, звяртаючыся да вучняў, бацькоў і настаўнікаў, казала пра развіццё асобы, уменне крытычна мысліць і адстойваць сваю думку, то ў віншаванні Лукашэнкі гучыць заклік, каб дзеці раслі годнымі грамадзянамі. А прэм'ер-міністр асабліва падкрэсліў ролю настаўнікаў у гэтым працэсе. Ад таго, як вы это сделаете, зависит будущее нашей страны. Настаўнікаў жа ў сістэме адукацыі бракуе, прызнаюць чыноўнікі. Мы сегодня ощущаем такое напряженное в отношении учителей физики, математики, востребованные в учителях начальных классов. І хоць у тэхнічных спецыяльнасцях адмыслоўцаў заўсёды было няшмат, праблема не толькі ў гэтым, адзначае Павел Баркоўскі. Натуральна, што калі на першы пункт выходзіць патрабаванні ідэалагічнага контроля, лаяльнасці, то пры такіх патрабаваннях вельмі цяжка знайсці адмысловых спецыялістаў. Таму вось і маем сітуацыю, калі не хапае настаўнікаў. У той жа час на Гомельшчыне некаторыя настаўнікі пачатковых класаў страцілі працу праз недабор вучняў, паведамляе выданне «Флагшток». Паводле Міністэрства адукацыі, сёлета ў краіне 90 000 вучняў селі за парты ўпершыню. Для параўнання, летась у навучальных установах былі 105 000 першакласнікаў, а 5 гадоў таму 114 000, або на 21% больш, як цяпер. Ірына Драфійчук, Белсад. Першы званок празвінеў для беларускіх дзяцей і за межамі нашай краіны. Толькі ў Польшчы, паводле афіцыйных падлікаў, ва ўстановах адукацыі рознага ўзроўню навучаецца каля 31 000 маленькіх грамадзянаў Беларусі. Тысячы беларускіх шкаляроў і ў Літве. Шмат у каго з іх бацькі або знаходзяцца за кратамі паводле палітычных выракаў, або мусілі уцякаць з краіны. Фонд «Байсол» збірае грошы на пачатак навучальнага году для дзяцей палітвязняў. На гэты момант сабрана каля 18 000 еўраў. Мы абсолютно задоволены, мы рады, что солидарность не сгасает, что люди приходят и делятся не только своим донатом, своими грошами, але ў пэўным сэнсе своим цеплом, бо яны паказваюць гэтым дзецям, што яны патрэбныя, гэтыя дзеці патрэбныя. Яны паказваюць гэтым бацькам, якія вызваленыя альбо яшчэ знаходзяцца ў турмах, што салідарнасць жыве. І мы вельмі рады, што людзі адгукаюцца на наш заклік.
Заяўкі на дапамогу фонд мае ад 156 сем'яў, у якіх агулам 250 дзяцей школьнага веку. Прыкладна пятая частка адрасатаў дапамогі ў Беларусі. На сёння 105 сем'яў ужо атрымалі выплаты 100 еўраў на кожнае дзіця. Збор працягнецца да 3 верасня. Узяць удзел у зборы сродкаў на дапамогу дзецям палізняволеных можна, зайшоўшы на старонку ініцыятывы «Байсол». Пенсіянерка хацела паскардзіцца на маленькую пенсію, аднак у выніку апынулася за кратамі. Пра гэткія акалічнасці візіту Александра Лукашэнкі ў Бярозаўскі раён Берасцейшчыны сёлета на пачатку лета распавядаюць берасцейскія праваабаронцы. Напярэдадні візіту Лукашэнкі ў Бярозу 13 чэрвеня мылі з шампунем кароваў, палолі ўручную кукурузу, ЖКГ прыбірала цэнтр гораду. А ў дзень візіту да цэнтру рыхтавання і выкарыстання беспілотных авіяцыйных комплексаў, куды і ехаў кіраўнік краіны, загадалі нікога не пускаць. Аднак адна з бярозаўскіх пенсіянерак, нягледзячы на загады, спрабавала прабрацца на сустрэчу. Жанчыну затрымалі і змясцілі ў ічу бярозаўскага раўсу на 10 сотняў. Умовы паводле праваабаронцаў былі як у палітычных: нары без пасцелі, адсутнасць вады і перадачаў. Лукашенка ў кітайскім Цяньцзіні. Там ён разам з 19 іншымі кіраўнікамі краінаў бярэ ўдзел у саміце Шанхайскай арганізацыі супрацы. Беларусь толькі летась стала паўнавартасным чальцом гэтага аб'яднання дзяржаваў вакол Кітая. Паказальна, што ў выніковай дэкларацыі першага дня паседжання нават не згадалі вайну ва ўкраіне, якую Пуцін называў крызісам. Галоўнае саміту сабраў Антон Бяздольны. Лукашенко ўзяў удзел як у паседжанні чальцоў ШАСу, гэтак і ў пашыранай сустрэчы ШАС+. Падчас прамовы ён заверыў, што эпоха шматпалярнага свету ўжо грукаецца ў дзверы, праўда, коштам войнаў на еўразійскім кантыненте. Любые односторонние агрессивные действия, направленные против суверенных государств, неприемлемы и опасны. Они дестабилизируют обстановку и подрывают основы международного права. У зале ў гэты час прысутнічалі кіраўнікі Азербайджану і Расіі. Ці меў на ўвазе Лукашенка менавіта іх, ён не ўдакладніў. На ранішнім паседжанні Пуцін чарговы раз вінаваціў у нападзе на Украіну саміх украінцаў. Этот кризис возник не в результате нападения России на Украину, а в результате государственного переворота на Украине, который был поддержан и спровоцирован Западом. Раніцаю кіраўнік Расіі сустрэўся з прэм'ер-міністрам Індыі Нарендру Модзі, з якім амаль гадзіну прагаварыў у сваім аурусе. Асабіста з Сі Цзіньпінам Пуцін пакуль не сустракаўся, аднак падзякаваў за намаганні ў спробах памірыць яго з Украінаю. Я не вижу здесь именно какого-то давления на Россию со стороны этих стран. У них есть свои выгоды от того, как сейчас происходят конфликты, какие стороны в нем занимает та же Европа и Соединенные Штаты. Поэтому здесь я бы не ставил на позицию Китая и Индии очень много. У нядзелю двухбаковыя перамовы з кіраўніком КНР правёў Лукашенка, пры тым, што ў чэрвені ён ужо быў у Пекіне і сустракаўся з Сі. Мы, вот лично я, уже пришел к тому, что и политически, и в устройстве государства мы должны у вас что-то перенять. Пра што размаўлялі Сі і Лукашенка невядома, аднак у жніўні на паседжанні, прысвечаным ракетнай праграме, кіраўнік Беларусі абяцаў абмеркаваць з кітайскім калегам атрыманне тэхналогіяў для стварэння беларускіх ракетаў. Пасля самміту ШАС яго ўдзельнікі скіруюцца ў Пекін, дзе пройдзе вайсковы парад з нагоды 80-годдзя вызвалення Кітаю ад японскай акупацыі. Запрасілі туды і Лукашэнку. Антон Бяздольны, Белсат. На саміце ШАС кіраўнік Кітаю Сі Цзіньпін не толькі прапаноўваў новую канцэпцыю ўсесветнага панавання, але і абяцаў падарункі краінам-удзельніцам арганізацыі. Па ягоных словах, КНР ужо інвеставала ў гэтыя дзяржавы 84 мільярды долараў США і не збіраецца спыняцца. Кітайцы рыхтуюць 100 малых, але цудоўных, якіх назваў Сі, праектаў, пакліканых палепшыць дабрабыт людзей. Што з гэтых праектаў дастанецца Беларусі? Мы запыталіся ў кандыдата гістарычных навук Еўгена Красуліна.
Китай, конечно, так у нас у пэўнай ступені выступае ў якасці страшыдла, так? А насамрэч кітайскія інвестыцыі гэта вельмі салодкае словаспалучэнне шмат для якіх краін, у тым ліку еўрапейскіх краін. Дарэчы, Польша атрымлівае вялікую колькасць кітайскіх інвестыцыяў. Но яна атрымлівае таму, што яна можа даць аддачу за гэтыя інвестыцыі. Беларусь не можа. Пыл у паветры на аўтах і на гарадскіх вуліцах. У Віцебску жыхары мікрараёна Руба скардзяцца на шкодныя адкіды з мясцовага прадпрыемства «Даламіт». Аднак замест дыялогу прадпрыемства і чыноўнікі дэманструюць абарончую тактыку. Праблемы не бачаць і нагул палохаюць абурных грамадзянаў адказнасцю за нібыта падрыў дзелавой рэпутацыі прадпрыемства. Падрабязнасці ў нашым чарговым матэрыяле. На абвастрэнне санітарнай праблемы мясцовыя скардзяцца ў тык-току. Пыл, што разлятаецца з прадпрыемства «Даламіт», абляпляе машыны, дрэвы, вокны і проста ганяе ветрам па горадзе. Вот так выглядят все машины Рубы. И это все в наших окнах. І часто в доме. Усяму віною рэканструкцыя старога ачышчальнага абсталявання на прадпрыемстве, дзе акурат і дабываюць даламітавую муку, адмысловае ўгнаенне, што выкарыстоўваецца ў сельскай гаспадарцы для вапнавання кіслых глебаў. Новая устаноўка мелася прыбыць з Кітаю ў жніўні, а паўнавартасна запусціць яе працу абяцалі не раней за 2026 год. Кому надо пакет цемента? Ставим ведро, сейчас насыпется с неба. Мясцовыя дзяржаўныя СМІ абараняюць прадпрыемства, нібы адкіды бясшкодныя і іх памер у межах нормы. У ахове прыроды на скаргі грамадзянаў адказалі ў тык-току. Пад публікацыямі віцебляне пачалі пакідаць гнеўныя водгукі, пасля чаго каментары пад допісам былі закрытыя, а пазней выдалілі ўжо напісаныя. Установлены стационарные посты, на которых производится ежедневный контроль, и по данным Белгидромета состояние атмосферного воздуха в городе Витебске остается стабильным и не превышает установленные показатели. Як апавёў нам эколог Уладзімір Слівяк, дробнадысперсны даламітавы пыл раздражняе скуру. Пры ўдыханні можа пашкодзіць лёгкія і нават прывесці да раку. Медыкі раяць выкарыстоўваць на дварэ рэспіратар, а пасля прагулкі прыняць душ, каб змыць сябе шкодныя рэчывы. Каб закрыць доступ да пранікнення пылу ў кватэру, варта шчыльна зачыняць вокны і часцей праводзіць вільготнае прыбіранне. Андрэй Сульжыц, Белсат. Сёння старшыня Еўрапейскай камісіі Урзуля фон дер Ляйен разам з прэзідэнтам Літвы Гітанасам Наўседам наведала літоўска-беларускую мяжу. Палітыкі агледзелі ўмацаванні і абмеркавалі фінансавыя патрэбы для праектаў абароны ўсходняга флангу НАТО. А вось калі чакаць і ці чакаць на агул паслабленняў на межах Беларусі, ведае Руслан Ігнатовіч. На гэтых кадрах вы бачыце непрацоўныя памежныя пераходы між Літвой і Беларуссю. Калісьці тут віравала жыццё, а цяпер так званыя зубы цмока, якія днямі ўсталявала літоўская армія. Яны маюць абмежаваць магчымасць перамяшчэння варожых войскаў у выпадку пагрозы з боку Беларусі ці Расіі. Тут жа узведзены мур, але і гэтага мала. Брусэль збіраецца павялічыць выдаткі на мяжу з Беларуссю ў разы. Мы ўжо зрабілі магчымым перакіраванне фондаў згуртавання для развязання эканамічных выклікаў на мяжы. Цяпер, разглядаючы наступны доўгатэрміновы бюджэт еўрапейскага звязу, мы прапанавалі патроіць інвестыцыі ў міграцыю і ахову межаў. Гэта частка шырокага плану стварэння балтыйскай лініі абароны, у якой бяруць удзел усе краіны Балтыі і Польшча. Візіт Урзулі фон дер Ляйен у Літву стаўся чарговым этапам ейнага падарожжа па 7 ўсходніх краінах Еўразвязу. Напярэдадні ў нядзелю прэзідэнтка Еўракамісіі наведала Польшчу, дзе разам з прэм'ерам Дональдам Тускам правяла прэс-канферэнцыю за некалькі метраў ад беларускіх памежнікаў. Месца выбралі не выпадкова, проста каля сучаснай сталёвай загароды, якая павінна стрымаць ціск нелегальнай міграцыі з боку нашай краіны. Беларускія памежнікі, прынамсі паводле відакадраў, уважліва слухалі еўрапейскіх лідараў. Ніякіх саступак, і вайна ва ўкраіне, і апошнія тыдні і дні паказваюць гэта вельмі выразна. Ні кампрамісы, ні тонкая гульня з Пуціным і агрэсіўнаю Расіяй не вядуць да поспеху.
І гэта важная чыноўніца адчула падчас свайго турне. У нядзелю пры заходзе на пасадку ў балгарскі плоўды ў самалёт Урзулі фон дер Ляйен сутыкнуўся з глушэннем GPS. Экіпажу давялося карыстацца папяровымі мапамі. У Брюсселі адзначылі, за інцыдэнтам, верагодна, стаіць Расія. План стварэння балтыйскай абарончай лініі разлічаны да 2028 года. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык звярнулася з адкрытым лістом да новавыбранага прэзідэнта Польшчы Караля Наўроцкага. Разам з ёю дакументы падпісалі больш за 20 кіраўнікоў беларускіх незалежных медыяў. Падпісанты заклікаюць польскага лідара падняць падчас сустрэчы 3 верасня ў Вашынгтоне з прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам пытанне вызвалення беларускіх палітычных вязняў. Ініцыятыва адкрытая для падтрымання. Далучыцца да яе можа кожны ахвотнік. Сёння важна нагадаць гэты імён і лічыць на тое, што прэзідэнт пачуе гэтую ініцыятыву і нават падчас гэтай сустрэчы з Дональдам Трампам здолее узгадаць і абмеркаваць гэтую справу. Я думаю, што гэта можа быць рэальным шансам дамагчыся вызвалення. Ну і напрыканцы, скажем так, абвестка. У ноч на 2 верасня, то бок ужо сёння на заўтра, беларусы могуць пабачыць паўночнае ззянне. Прычына – магутны выбліск на сонцы і выкід плазмы, што выкліча моцную геамагнітную буру. Паводле цэнтру прагнозаў касмічнае надвор'е узрушэнні пачнуцца сёння, 1 верасня, каля 23 гадзіны і працягнуцца да 200 дняў. Такое атрымалася у нас без каментара. Напэўна, хто будзе бачыць, таксама не знойдуць ад эмоцыяў словаў. Ну, а в аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіны ў нашым тэлеграм-канале, на які вы традыцыйна можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну, інфармацыйны вечар, вядома ж, працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Віталём Бабіным. Віталя, што сёння яшчэ такога, што я не паспеў у аглядзе нашым дадаць? Ці будзе штосьці пра дзень ведаў яшчэ, можа? Пра дзень ведаў абавязкова пагаворым, асабліва пра ідэалогію ў сённяшняй школе, але перадусім прыглядаемся да заробкаў, якія ўсё растуць і растуць. Растуць і растуць, аднак не заўсёды паспяваюць за інфляцыяй. Ну што ж, грошы, куды ж без іх, гаспадарства? Пачынаем студыю Белсат. Ну, але, вядома ж, таксама традыцыйна, куды ж без традыцыяў. Заклікаем вас, гаспадарства, далучацца і да нашага стрыму, і да актыўнага каментавання, і да удзелу ў нашай галасавалцы. Сёння пытаемся, ці трэба ў школе вучыць патрыятызму. Ёсць 3 варыянты адказу. Так, ну, бо трэба выхоўваць патрыятызм, родзіну любіць, там, выхоўваць грамадзянаў, як сёння мы ўсё гэта чулі. Ёсць варыянт іншы, не. Краіну і так любяць, калі ў ёй добра жывуць. Для чаго яшчэ там нейкія дадатковыя мерапрыемствы? Ну і трэці варыянт, мне ўсё роўна, ёлкі-палкі, што вы там са сваім патрыятызмам. Так што пішыце таксама ў нашых каментарах ваше меркаванне. Гэта асноўная тэма, якая сёння гучыць ва ўсіх беларускіх гарадах. Першы дзень школы для шмат каго, у тым ліку для вялікай колькасці першакласнікаў, і менавіта для іх гэта пытанне любові да радзімы будзе паўставаць не першы год. Ну, а пачнем з навінаў эканомікі. Заробкі растуць, але не так хутка, як гэта было яшчэ ў чэрвені. Тады рэальны заробак з улікам інфляцыі павялічваўся амаль на 10%, у той час, як цяпер гэты паказнік павялічваецца толькі на 8%. Менавіта гэта і прагназавалі
эксперты цэнтру Бэрок. Партал «Зеркало.io» узяў каментар у эканаміста Дмітрыя Крука. Паводле яго, на фоне дэфіцыту кадраў наймальнікі працягваюць павялічваць заробкі прыкладна на 12-15% за год. Рэальныя заробкі, паводле эканаміста, могуць яшчэ зменшыцца, калі інфляцыя на лета будзе 7-10%. Калі інфляцыя перарасце нават гэты паказнік, то улады, кажа Крук, могуць пайсці на яе стрымліванне пры дапамозе манетарнай палітыкі ці адміністратыйных абмежаванняў. Але і таго, і другога адначасова таксама такі варыянт магчымы. Александр Кнурович, бізнесовец і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце ўжо ў нашым эфіры па відэасувязі. Спадара Александра, вітаем, дзякуем, што змаглі знайсці час, каб далучыцца да нашага эфіру. Вітаем. Добрый вечер всем глядачам Белсат. Спадар Александру, як вы лічыце, на ваш погляд, чым звязаныя ўвогуле гэтыя працэсы запавольвання заробкаў? Бо нібыта раслі з кожным месяцам, і цяпер гэты працэс стаў крыху стапарыцца, калі можна так сказаць. Но калі паглядзець на лічбы, то, канешне, каранём усіх праблем, дзіўна казаць, што рост заробкаў – гэта праблема, але ўсё ж такі гэта праблема. З'яўляецца недахоп працоўных рук. Як слушна заўважыў Зміцер Крук, гэта галоўная праблема ў эканомікі, і гэта яна піхае заробкі вверх, і яны растуць, нягледзячы на тое, што ў нас ВУП амаль не расце. Калі вы задумаецеся аб тым, як так можа быць, калі у вас заробак вырас на 15%, а выпуск прадуктаў вырас на 2%. Адкуль же гэтыя грошы? І, канешне, гэта не натуральнае становішча, гэта прыкмета хваробы, якая павінна адбіцца на той самай інфляцыі, аб якой казаў Зміцер Крук, і мы назіраем паскорванне інфляцыі. Я нагадаю, што цалкам на гэты год наш урад планаваў каля 5% інфляцыю, і вось з 1 снежня, з 1 студзеня, з пачатку года мы назіраем ужо каля 6%. Цалкам жа гадавая інфляцыя зараз 7,5%. Я нагадаю, што гэта толькі афіцыйныя лічбы, якія наўмысна не ўлічваюць, напрыклад, рост коштаў бульбы ў беларускіх крамах. Ну і, канешне, калі дадаць да гэтаму, куды ж выльюцца гэтыя пустыя беларускія рублі, у першую чаргу яны выльюцца ў пакупку імпарта, і мы бачым, як дзірка ў знешнім гандлю ўжо амаль мільярд. Мы планавалі за год плюс 800 мільёнаў, а маем за 7 месяцаў амаль мінус мільярд. Ну і, канешне, гэтыя пустыя грошы падштурхоўваюць раздробны гандаль і будаўніцтва. Менавіта за кошт гэтых грошай і расце беларускае будаўніцтва. Цалкам гэта прыкмета хваробы. Яна павінна была так трохі стрымлівацца натуральным чынам, таму што адваротны бок был бы выбухам, был бы нейкім такім, ведаеце, выбухам некалькі дзесяткаў, напрыклад, адсоткаў інфляцыі, што бы, канешне, ударила адразу па гаманцам беларусах і моцна ударылася. Таму зараз, калі мы назіраем такое трохі падмаражванне, такое стрымліванне роста заробкаў, а месяц к месяцу можна казаць, што яны ўжо амаль спыніліся, а ў некаторых галінах і падаюць, то гэта такі найлепшы, найлегчэйшы сцэнар выхада з гэтага такога вельмі небяспечнага кола. Александр, а навошта ввогуле, чаму ввогуле мы гаворым пра рост заробкаў? Здавалася, паводле логікі, цяпер найвыгоднейшы час для рэжыму, каб не рабіць гэты рост заробкаў, а можа нават і скараціць іх, і сказаць, што, слухайце, лепей хай будуць цярпіце удары па вашых гаманцах, чым удары там варожага захаду і Украіны па вашых дамах. Плюс супраць нас тут санкцыі, усе нас душаць, таму, вядома, заробкі не растуць. А нават калі будуць нейкія занадта незадаволеныя, то на вуліцу асабліва ніхто не выйдзе, бо ўсё закаталі пад асфальт. Здавалася б, навошта той рост заробкаў ввогуле рабіць было? Ведаеце, ваше пытанне вельмі добрае. Яно адразу на мільён. Калі б я быў настаўнікам, вы былі студэнтам, вы пайшлі з экзаменам з вельмі добрай адзнакай. Таму што гэта таксама слушнае пытанне, чаму дзяржава падвышае гэтыя заробкі, мы бачым, што падвышаюць болей бюджэтнай сфере, чым у эканоміцы. І тут корань праблемы ў тым, што сёння беларускія прыватныя прадпрыемствы вырабляюць каля паловы беларускага ВУП.
І там немагчыма загадаць, што не, вы на прыватных прадпрыемствах не падвышаеце заробкі. Прадпрымальнікі, калі бачуць недахоп працоўных рук, калі ім не хапае, ну не ведаю, інжынераў, будаўнікоў ці кагосьці іншага, яны самым натуральным чынам пачынаюць плаціць болей. А гэта выклікае патрэбнасць і ў дзяржаўных прадпрыемстваў падвышаць заробкі, каб быць канкурэнтаздольнымі з пункту гледжання заробкаў з прыватнымі прадпрыемствамі. Я нагадаю, у нас зараз няма такога, што ўся дзяржава працуе на дзяржаўных прадпрыемствах. Не, палова людзей працуе на прыватных прадпрыемствах. Таму гэта ланцужок. І напрыканцы гэтага ланцужка стаяць бюджэтнікі, якія, калі ім не падымаць заробкі, яны пойдуць працаваць ці ў прыватны бізнес, ці на дзяржаўныя прадпрыемства. І таму дзяржава вымушана, гледзячы на тое, што яна натварыла сваімі асабістымі рукамі Лукашенка, таму што, канешне, гэта ён выпіхнуў некалькі сотен тысяч працоўных за межы краіны і такім ненатуральным чынам такі справакаваў гэты крызіс. Таму, калі дзяржава бачыць тое, што адбываецца, яна вымушана падвышае заробкі і нічога не можа з гэтым зрабіць. Каб нешта, вашай методай дзейнічаць, трэба закрыць мяжу цалкам, забараніць недзяржаўныя прадпрыемства, і тады, магчыма, можна было б так зрабіць. Але я ўсё ж такі спадзяюся, што да гэтага яшчэ некаторы час у нас застаўся ўсё ж такі. Лукашенко абяцаў, слёзна казаў, што ніколі не дазволяць уключыць друкарскі станок. Спадар Александр, тым не менш, незалежныя эканамічныя эксперты кажуць пра тое, што такі варыянт магчымы, калі інфляцыя будзе расці. На ваш погляд, якія яшчэ могуць механізмы задзейнічаць ва ўрадзе, каб ўсё ж такі заробкі раслі трохі хутчэй, чым расла інфляцыя? Ведаеце, тут галоўны пойнт не ў тым, каб заробкі раслі хутчэй, чым расла б інфляцыя. Я разумею, што для звычайнага беларуса гэта асноўны паказнік, каб быў такі, за мінусам інфляцыі, натуральны рост заробку. Для ўрада галоўная праблема, каб эканоміка расла хутчэй, чым растуць заробкі. Каб ўсё ж такі яна была болей эфектыўна кожны месяц, а не меней эфектыўна. Разагнаць інфляцыю, друкуючы грошы, у гэтым і прафесіяналы. У нас шматгадовы досвед, і той чалавек, які зараз узначальвае Нацбанк, не спыніцца ні на секунду, калі у яго будзе такі загад ад Лукашенка. Ён даже нават не задумаецца над тым, што ён будзе рабіць. Гэта Роман Галоўченко, і мы ведаем яго як такога чалавека, які працуе ў рэжыме «чаго ізволіце сёння». Таму у Турчына вельмі цяжкая такая задача, але менавіта ў тым, каб падтрымаць рост, не разганяючы заробкі. І яго не шмат у руках нейкіх механізмаў стымулявання такого неінфляцыйнага роста. Таму што зараз беларуская стаўка Нацбанка ўжо на вельмі высокам узроўню, на амаль 10%. І немагчыма, мы знаходзімся, у такім вельмі хісткам становішчы, таму невялікая колькасць інструментаў, і я бы сказаў, што так, 50/50, ці будзе далей становішча бяспечным, ці ўсё ж такі мы пабачым сапраўдны крызіс. Спадар Александр, дзякуй вялікі за гэты аналіз, за гэтую размову. Александр Кнырович, аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце, быў з намі на відэасувязі. Наступная тэма. Калі хочаш змяніць свет, пачні з сябе. Гэтыя словы Канфуцыя працытаваў Лукашенка падчас выступу на саміце Шанхайскай арганізацыі супрацы, які праходзіць у кітайскім горадзе Тяньцзінь. І Лукашенко назваў 5 прычынаў прысутнасці Беларусі ў сям'і ШАС. Першы кірунак развіцця, які назваў Лукашенка, шматбаковасць, то бок супраца ў розных кірунках, а другі – рэгіянальная і глобальная бяспека. Мы выступаем за совершенствование механизмов ШОС по противодействию угрозам и вызовам безопасности, а также за усиление координации по линии спецслужб и оборонных ведомств. Беларусь поддерживает инициативы организаций по совместной борьбе с терроризмом, киберугрозами, транснациональной преступностью. Сапраўдным здзекам прагучалі словы Лукашэнкі пры неабходнасць жыць у міры і не ўступаць ні ў якія канфлікты. Быццам бы ён сам не дапамагае Расіі весці вайну ва Ўкраіне. Обеспечение региональной и глобальной безопасности. Мир на евразийском пространстве должен быть не мечтой или лозунгом, а реальностью.
Любые односторонние агрессивные действия, направленные против суверенных государств, неприемлемы и опасны. Они дестабилизируют обстановку и подрывают основы международного права. Яшчэ 3 кірункі супрацы Беларусі з краінамі ШАС паводле Лукашэнкі. Гэта мэты ўстойлівага развіцця, харчовая бяспека ды індустрыйная і навуковая супраца. Беларусь далучылася да шанхайскай арганізацыі супрацы год таму на саміце ў Астане. Ужо зараз з намі на відэасувязі палітычны аналітык Ігар Тышкевіч. Спадар Ігар, добрый вечар. Дзякуем вам, што знайшлі час далучыцца на нашага эфіру. Добрый вечер. Добрый. Незалежныя эксперты адзначаюць, што гэты саміт шанхайскай арганізацыі супрацы стаў нечым накшталт шоу Пуціна і Сі Цзіньпіна. Аднак бачым, што і Лукашенко актыўна прымае ўдзел, робіць рознага кшталту заявы. Вы, якім бачыце агулам удзел Беларусі ў гэтым саміце, ягоную ролю? Ну, я, по-перше, паспрачаўся пра шоу Путина и Си Цзиньпина, потому что, калі говорить про, назовем так, интересы Путина по приезду и то, что пакуль што знайшло адлюстраванне в фінальных документах, ну, мягко кажучы, гэта не тое. Таму, ну, прывітанне незалежным экспертам, что называется. Калі казаць про Лукашенко, ну, для яго важно не столькі шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва, колькі кітайскі вектор наогул. І тут вельмі важны документ ключавы, з якім хутчэй сёння паехалі, гэта дарожная карта супрацоўніцтва двух краін да 30-го года, калі не памыляюсь. Пакуль што пра змест гэтай дарожнай карты невядома, але вядома, што гэта падпісана. А другі накірунак гэта сумесная декларацыя, вельмі цікавая, што ў фінальным дакуменце у сумеснай декларацыі кіраўнікоў дзяржаваў удзельнікаў ШОС, шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, ёсць 5-й пункт, дзе удзельнікі еўразійскай эканамічнай супольнасці дэкларуюць недастатковую, ну, назовем так, збліжэнне, недастатковую хуткасць збліжэння механізмаў ЕАЭС і ШАС. Адпаведна, гэта таксама ў нечым у інтарэсах самога Лукашэнкі, і, в прынцыпе, гэта ў інтарэсах Пекіну, таму што Кітай павялічвае свой уплыў на трэці дзяржаву, стараючыся не ўваходзіць залішне ў дадатковыя канфлікты. І калі у Цэнтральнай Азіі ўвайшлі праз двухбаковае супрацоўніцтва, менавіта праз шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва, якая стваралася на пачатку як у першую чаргу цэнтральнаазійская арганізацыя, то далейшае пашырэнне на ЕАЭС магчыма альбо праз двухбаковыя кантакты Кітаю, чаму месцамі будзе супраціўляцца Масква, альбо выкарыстоўваючы зноў-такі механізмы шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Таму у дадзеным выпадку вось гэты пункт таксама вельмі цікавы. Ну і цікавая агульная размыўка межаў альбо рамак, у якіх працуе шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва. Я нагадаю, што на пачатку гэта быў кансультатыўны орган у галіне бяспекі барацьбы з тэрарызмам, бо быў Афганістан і была нестабільная сітуацыя ў рэгіёне. І пасля гэтага палітычнай кансультацыі і толькі давескам эканамічнай праграмы. Зараз ідзе гуманітарнае супрацоўніцтва, зараз ідзе і на першым месцы эканоміка, і у тым ліку такая штука як цывілізацыйны выбар, таму што тое, што ўжо паспелі, напрыклад, напісаць на People CN, то есть гэта дзяржаўная інфармацыйная агенцыя або інфармацыйны ресурс Китая, там адзначаюць не столькі шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва, колькі фармат ШАС+. Гэта вот якраз такі тыя самыя 26 краін. Таму што гэты фармат якраз такі ён больш шырока мае большую вагу, і гледзячы па ўсім, менавіта яго Кітай зараз будзе браць у якасці асноўнага, як фармат такіх палітычных кансультацый і падмурак для выбудовы і зоны свайго ўплыву, і зоны супрацоўніцтва. Тым болей, што ШАС+ пашыраецца колькасна год ад года, і станам на сёння, калі браць
цяперашнія краіны, якія прыехалі, то іх сумарны аб'ём эканомікі перавышае сумарны памер эканомікі Еўрапейскага Саюза. Спадару Ігор, ну вось калі глядзець на спіс удзельнікаў, хто ўдзельнічае, то там ёсць краіны, якія маюць паміж сабой канфлікты. Гэта і такія, ну, скажем, не вельмі пакуль што глобальныя, як, напрыклад, Азербайджан і Расія, але ёсць і самыя гаспадары, кітайцы, якія вітаюць там кіраўніка Індыі, з якім маюць канкрэтныя тэрытарыяльныя вельмі сур'ёзныя спрэчкі ў Гімалаях. Ці можна тады сказаць, што ўсіх гэтых людзей ўсё-такі аб'ядноўвае найперш, ну, скажем так, простай мовай, не любоў да ЗША, такая амерыканская коаліцыя. І калі можна так сказаць, то што там робіць голуб міру Александр Лукашенко, які гэтак камплементарна рассыпаўся перад Трампам, а тут вось пайшоў зусім у іншы бок. Давайте пачнем з таго, што дэ-факта зараз свет спрабуе падзяліцца на два полюсы. Двухполярны свет, дэ-факта. Злучаныя Штаты Амерыкі выкарыстоўваюць старыя механізмы, гэта Еўрапейскі Союз, НАТО і рэгіянальныя кааліцыі, якія паспелі ствараць, але пры гэтым адміністрацыя Трампа дзейнічае, ну, хутчэй механізмам бізуна. У гэтым фармаце, калі выбудоўваецца пірамідальная палітычная сістэма, што Америка First, ну, такі фармат, мягка кажучы, не задавальняе шмат якія дзяржавы, які прэтэндуюць на роль рэгіянальнага лідара або рэгіянальнай супердзяржавы. І тут пытанне не толькі Індыі, тут пытанне, у першую чаргу, Турэччыны, тут пытанне Егіпту, тут пытанне Малайзіі, якая, ў прынцыпе, традыцыйна ўспрымаецца як партнер Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму так, гэта... Але гэта не столькі антыамерыканская, гэта ў фармаце якраз такі біполярнага свету, спроба акрэсліць контуры другога полюса. І вельмі важна тут якраз такі, што патэнцыйна нейтральныя дзяржавы, Злучаныя Штаты Амерыкі, з-за сваёй палітыкі яны губляюць. Калі гаварыць пра Індыю, ну, для Індыі тут выбар, што называецца, адносна невялікі. Альбо ціск з боку Белага дому, альбо магчымасці дамаўляцца з Кітаем. Пры тым, што Індыя ўсё адно застаецца ў край важным партнерам і для ЗША, і для Еўрапейскага Саюза, бо, напрыклад, зараз паралельна, наколькі разумею, аналітычныя групы сканчваюць, калі яшчэ не скончылі праект дамовы пра вольны гандаль між Індыяй і Еўрапейскім Саюзам, і гэта, калі ён будзе падпісаны, гэта будзе самая вялікая дамова па, ну, скажем так, патэнцыйных аб'ёмах гандлю між двумя, ну, між краінай і аб'яднаннем краінаў. Наогул у гісторыі, і для Індыі ў такім выпадку дадатковае супрацоўніцтва з Кітаем гэта не ўяўляе пагрозы, таму што ёсць супрацьвага з іншага боку. Але пару канфліктных краінаў там дастаткова багата, гэта і Арменія, і Азербайджан, гэта Індыя, Пакістан, дарэчы. І от праявіліся гэта канфліктнасць, напрыклад, заявку Азербайджана на ўступленне ў Шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва паўнавартасную заблакавала менавіта Індыя з прычыны вельмі цеснай працы з Пакістанам. Гэта Турэччына і Іран, якія маюць свае пытанні, скажем так, у падзеле сферы ўплыву. Калі казаць пра Рэспубліку Беларусь, то яшчэ раз Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва і Беларусёй гэта кітайскі трек. Дар'я Ігор, у сваёй публікацыі раз на Патрэоне вы казалі у тым ліку яшчэ, я хацеў бы закрануць пытанне Расіі, што сёння Расія на гэтым саміце выглядае зусім не з такіх моцных пазіцыяў. Ці маглі б патлумачыць увогуле, якую ролю зараз Пуцін і Расія адыгрывае вось на гэтым саміце час? Ну, па-першае, Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва стваралася як клуб Расія плюс сябры. Зараз лічыць Расію, скажем так, ключевой краінай гэтага аб'яднання, ну, гэта было б вельмі вялікім кампліментам для Пуціна, мякка кажучы. Другое, у святле праблему з расійскай эканомікай, то для Пуціна было некалькі задач. Першае, гэта прадэманстраваць па магчымасці палітычную падтрымку пазіцыі Расіі ў вайне супраць Украіны, што, маўляў, ёсць нейкія аб'ектыўныя прычыны пачатку гэтай вайны, мусяць іншыя краіны пайсці на саступкі, на нейкія кампрамісы на карысць Расіі, але ў фінальных дакументах гэтага не было. Так, пытанне было спрэчным, і прынамсі з фінальнай дэкларацыі проста пункт пра Украіну, наколькі разумею, выкінулі.
але пры гэтым пакінулі пункты пра тэрытарыяльную цэласнасць, пра павагу да статуту Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і гэтак далей. А другое пытанне гэта пытанне гандлю. Таму што Россия потрапляе все под больше уплыў, российская экономика потрапляе все под больше уплыў китайской, фактично Китай робіць тое, что Россия спрабавала зрабіць Беларусью. А менавіта стварыць с российской экономикой фактично філію китайской. Толькі ў России гэта месцамі атрымаецца, месцамі не, у Китая збольшага атрымліваецца. І тут вельмі цікавая ситуация, что при зацягванні войны і іншыя прычыны, гэта і спробы гандлявацца за ресурсы, за паўночна-марскія шляхі, Китай уключыў эканамічны фактор. Не з пункту гледжання санкцый, не. Просто спасылаючись на знешнія абставіны, зменшылі аб'ёмы імпарту з Расійскай Федэрацыі і экспарту Расійскую Федэрацыю. Калі браць паўгадавыя аб'ёмы, то падзенне на 8% для России. Гэта адчувальна, тым болей, што гандаль з Китаем прафіцытны для России, он прыносіў России грошы. Наступнае пытанне гэта гандаль углевадародамі, гэта ў першую чаргу нафта і газ. І тут Россия вельмі моцна абмежаваная у выбары краіны, назовем так, апошніх пакупнікоў. Але Китай, ён і перад самым саммітам ужо падаў сігнал, што он згодзін больш купляць па сіле Сібірі-1 газаправод, які ёсць, але з істотным дысконтам, з істотнай знічкай. Але не гатовы укладацца ў сілу Сібірі-2. Датычна нафты, тут таксама, наколькі разумею, Пуцін амаль нічога не атрымаў, хаця у расійскай дэлегацыі быў і Сечын сярод іншых, кіраўнік Роснафты. Таму станам на сёння Пуцін прыехаў як прадстаўнік краіны, якая просіць, прычым просіць саступак і некага разумення ці крокаў насустрач як ад Китая, так і ад Індіі і шэрагу краінаў, але станам на зараз пакуль ён гэтых саступак не атрымаў. Ці атрымае ў будучым, паглядзім, таму што ягоны візіт яшчэ не скончыўся. Спадару Ігору, можа напрыканцы яшчэ караценька вернемся да Беларусі. Вось гэтая абяцанка Китая, што зараз будзе 100 цудоўных праектаў, параздаём тут краінам, которые вось з намі. Мы ведаем з статыстыкі афіцыйнай нават, што, напрыклад, калій, які Беларусь апошнімі гадамі нарошчвала, спрабавала нарошчваць у Кітаі, ён, наадварот, там зафіксаванае падзенне цяпер. Акрамя калію, тады чым яшчэ Беларусь можа вось так спадабацца Кітаю, каб атрымаць нейкі там цудоўны праект ад іх вот этой грошы? Давайте так. По калійнай галіне была ситуация 23-го года. Это был штучный подъем. Калі Китай штучно, я еще раз подкреслю, штучно, потому что на китайском рынку Беларусь и Россия были представлены прикладно поровну. Але ў 23-м годзе Китайская Народная Республика штучно снизила объемы покупки у Российской Федерации у 2,5 разы і штучна ж павялічыла аб'ёмы пакупкі з Беларусі ў 3 разы. Пры гэтым упершыню за апошнія 15 год кошт пакупкі беларускага калія на 12% перавышаў кошт пакупкі калія ад Уралхіма. Гэта адказ, дарэчы, на калі памятаеце, ў 20-м годзе быў такі шум сярод дэмакратычных СМІ, што Беларусь дэмпінгуе. Дэмпінгуе якраз такі Уралхім. Дарэчы. І у тым выпадку дэмпінгаваў. І атрымалась ситуация, что 23-м годом Китай выратаваў беларускую калійную галіну і ад банкрутства это падглынання Российской Федерации. І зараз атрымліваецца ситуация наступная, что на доля Беларусі России у агульных пастаўках калійных угнаенняў у Китай яна расце, сумарная доля, я маю на ўвазе у адсотках, але у 25-м годзе, на пачатку 25-го года была такая ситуация, калі памятаеце, што і Лукашенко не паліцеў у Пекін і так далей, да, Китай праводзіць выхаваўчую работу, у тым ліку граючись з рынкамі. І беларускі экспорт ён істотна упаў. Ён пачаў падымацца толькі з чэрвеня гэтага года. Тут праблема ў тым, што при таких контрактах ёсць часовы лаг, тому што так, ты вырашыў не купляць, але ж пастаўкі нейкі з пэўнай колькасць тавара, яна ўжо ў дарозе, яна ідзе. І, адпаведна, калі ты вырашыў купляць, таксама першы тавар, які зафіксуецца кітайскай мытняй, ён з'явіцца праз 2-3 месяцы. Таму у дадзеным выпадку ставіць кропку пакуль што рана, ёсць невялікі рост, але не рост па коштах. Але вымушаныя...
На жаль, вымушаны час паціскае ставіць кропку ў нашай размове, але, спадзяёмся, не апошні раз. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Мы спадарству хочам нагадаць, Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык, быў з намі на відэасувязі. Ну а цяпер спадарства агляд рэгіянальных навінаў у студыі Белсат у супрацы з нашымі калегамі з БГ Медыя. І распачнем першай такой навінай у Беларусі. Распачаўся сезон раённых дажынак. Адно з месцаў правядзення свята ўраджаю на Берасцейшыне горад Белаазёрк. Белаазёрская Бярозаўскага раёну. Паводле старшыні гарвыканкаму Владзіміра Пелепца, дзякуючы дажынкам, горад аднавіў інфраструктуру і атрымаў лепшы выгляд. Ну і вось у каментарах, дарэчы, пад гэтым відэа жыхары Белаазёрску выказалі нязгоду з мэрам. Бо там цэлыя стос пытанняў. Дзе дзіцячая пляцоўка, на якую збіралі грошы? Будаўнікоў 23, 23А, 23Б асфальт пакладзіце, калі вы ўжо заняліся добраўладкаваннем. На Міру 10 у двары змрок. Не паспееце вы ўсё гэта даляпіць. На Глінскага ўвогуле 0. Ну, вось такія пытанні. Ну і ў іншым паселішчы на Берасцейшыне гарадку дажынкі адбыліся. Давайте паглядзім на гэтыя гулянні. А жыхары дому 45 на вуліцы Савецкай у Жодзіне б'юць трывогу. З 19 жніўня у скляпенні цячэ вада. Праз 10 дзён праблема так і не развязалася. Ну, як паведаміў адзін з жыхароў пад'езду, далей цытата, дырэктар ЖКГ сказаў, што вінаватыя жыхары, і таму да нас дасюль не прыехала аварыйная. Ну як вам? Суперадказ. А на вадаёме Яркова каля Менску спусцілі ваду, што прыцягнула шматлікіх рыбакоў, некаторыя з іх лавілі браканьерскім метадам багрэнем. І гэткая лоўля скончылася, калі на беразе з'явіўся УАЗік, інспектар аховы прыроды з аўтаматамі ў руках. Адзін з інспектараў прымусіў рыбака пазбавіцца свайго улову. ТЭЦ спустили аж возле Сухарева. Вон щучку, один вон баганул. Короче, собрались вот типа акрилы. Оп, смотрите. Приехал рыбнадзор, лупил сазана, под дулом автомат. Идем, отпускаем. За машиной не видать. Короче, вот приехал УАЗик, охрана, наверное, кто-то вызвал. И вот ходят ребята тут, короче, проверяют всех снасти, кто на что ловит, кого драчу, кого блесна. И вот заставляют отпускать. Браканьер на браканьеры і браканьерам паганяе, як той казаў. Мне, як рыбаку, папросту жахліва на гэта ўсё глядзець. Жах. Спадарства, ідзем далей. І тэма, пра якую мы сёння, канешне ж, кажам, і кажа таксама кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Светлана Ціхановская, якая звярнулася да беларусаў з нагоды 1 верасня. Давайте паслухаем. Сёння ў беларускіх школах усё падлічана і кантралюецца да дробязяў. А сістэма патрабуе маўчаць і выконваць наказы зверху. Але ёсць і тое, што не пад сілу забараніць ніякай уладзе. Гэта адданасць настаўнікаў, якія, не гледзячы на працу нібыта ў падполлі, працягваюць адкрываць дзецям свет.
Спадарства не толькі Святлана Ціхановская, але і Лукашенко таксама звярнуўся да настаўнікаў і бацькоў. Ён заявіў, што ў вашых руках будучыня краіны і вам даверана адказная місія дапамагчы рэалізаваць сябе і навучыць любіць радзіму. Гэтую тэму ўжо зараз абмяркуем з нашай наступнай госцяй. Настаўніца Тацяна Крапіневіч з намі на відэасувязі. Спадарыня Тацяна, вітаем вас і дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. Добрый. Як лічыце, у чым вось прынцыповая розніца паміж гэтымі дзвюмя віншаваннямі Лукашэнкі і Ціхановскай з Днём ведаў, на ваш погляд? Ну, ведаеце, на Беларусі 1 верасня гэта не толькі сімвал і пачатак новага этапу, хваляванні, чаканні, а ў Беларусі гэта яшчэ такая частка дзяржаўнага рытуалу, і школа, на жаль, выступае не толькі адукацыйнай, але яшчэ і ідэалагічнай прасторай. І 1 верасня ўсё менш пра навучанне, ўсё больш пра ідэалогію і патрыятызм. Афіцыйныя мерапрыемствы, вот эта лаяльнасць дзяржаве, гэта не пра свабоду думкі вучняў, бацькоў, такія супярэчлівыя пачуцці, і гэта чуваць у гэтых віншаваннях. З аднаго боку, гэта радасць сустрэчы з сябрамі, з настаўнікамі, а з другой стороны, гэта такое расчараванне таго, што школа ўсё мацней ператвараецца ў інструмент кантролю, такія дыктатура, жорсткасць, дзе наогул няма свабоды думкі, на мой погляд. Спадарыня Тацяна, ну вось у працяг вашых словаў 1 верасня разаслала Міністэрства адукацыі метадычку, дзе сярод іншага трэба было чытаць вось з мінуўшчыны савецкай ліст ад тагачасных акцябратаў, піянераў, камсамольцаў і пісаць ліст акцябратам, піянерам, камсамольцам у 2075 год. Ну вот як гэта ацаніць? Там эту метадычку хто ў гэтым міністэрстве складае? Зусім касманаўты? Ну як гэта патлумачыць? І як настаўнікі на такое рэагуюць? Ну вам жа перад дзецьмі чырваніць. Ну, ведаеце, так, і такія урокі першыя, яны не першы год праходзяць, хто іх складае, я не ведаю, но ведаю, што гэтыя людзі вельмі сумуюць за Савецкі Саюз, пакутуюць, да, і хацелі б вярнуць яго. Таму і піянеры для них гэта нешта такое асабістае, гэта пра іх дзяцінства, вось таму адсюль такія наказы, да. Як да гэтага ставяцца настаўнікі па-рознаму, но усе павінны гэта зрабіць, усе павінны гэта выканаць, гэту прапанову, да, гэты загад. І наогул некаторыя так і чырванеюць перад дзецьмі. Да, праз 75 год у нас будуць дагэтуль піянеры. Да. Но на дзяржаве пастаўлена такая цель, мэта, чтобы кожны вучань, кожны малады чалавек быў уцягнуты ў гэты рух, БРПО, БРСМ, 100%, ніякіх выключэнняў. Спадарня Тацяна, акурат сёння вось нашы калегі з Радыё Свабода публікавалі матэрыял, паразмаўляўшы з сям'ёй, якая пераехала з Беларусі за мяжу ў Польшы менавіта праз вось гэты складнік ідэалогіі ў школах. Яны распавялі, што іхны маленькі сын Васіль, вось там, праўда, імёны змененыя, у дзіцячым садку яшчэ, калі там знаходзіўся, то пачаў казаць аб чырвона-зялёных сцягах у горадзе. Гэта вот, маўляў, знакі нашай зямлі. Ягонай сястрычкі у школе загадалі кідаць гранаты там на уроках фізічнай культуры, танчыць на выбарах. На ваш погляд, ці зараз сапраўды сітуацыя з ідэалогіяй у школах на такім узроўні, што людзі ўцякаюць з Беларусі па гэтай прычыне, што гэта прычына, каб з'ехаць з Беларусі? Ну, может, для некоторых семей такое ёсць, што з нагоды такіх прычын ідэалагічных у школе яны з'язджаюць. Но я думаю, насамрэч там не одна такая прычына, іх можа быць некалькі. І да, ідэалогія на першым месцы зараз у школе, на жаль. І да, дзеці вучацца кідаць гранаты, не толькі, гэта урокі патрыятызму, гэта ваенна-патрыятычныя клубы, класы, нават у дзецкіх садочках з'явіліся групы ваенна-патрыятычныя, о чым можна казаць болей, ведаеце.
Паслухайце, а ў такой сітуацыі і сёння мы шмат гаворым і вось пра патрыятызм з падачы дзяржавы, как родзіну надо любіць. Паслухайце, а можа тут гаворка не пра патрыятызм, калі вось выбіраць, і можа гэта лепей все-таки выбраць, ратаваць сваіх дзяцей, каб яны выраслі нармальнымі, адэкватнымі людзьмі і з'ехаць усё-таки з гэтай дзяржавы. Хай там дзяржава будзе крычаць, што гэта вельмі не патрыятычна гучыць, але ну, дзеці ёсць дзеці, яны адныя, яны ўсё жыццё будуць. Як думаеце? Ну, я лічу, што аднабаковае выхаванне гэта наогул не вельмі добра. І калі нашым дзецям прапануюць толькі адны бок, адзін погляд, то як у іх будзе тое ж крытычнае мысленне, да, развівацца. Жывуць яны ў такі час, у такі момант, калі нужна ставіцца да ўсяго, што ёсць навокал і в інтэрнэце з пытаннем, а для чаго гэта, а зачым гэта. І крытычна мысліць трэба першую чаргу, да, а калі толькі адна старана медалі, так сказаць, дзецям прыпадносіцца, то што можна гаварыць пра гэта. Поэтому я падтрымліваю тых бацькоў, якія з'язджаюць, каб сваім дзецям даць нешта лепшае. Тым больш наша адукацыя беларуская, на жаль, паварочваецца да боку России, и все больше не секрет, что больше русифицируется, русификация происходит, интеграция за российской системой эдукации, на жаль. Тым не менш, людзі, ну, маленькія беларусы таксама, я думаю, маюць быць патрыётамі сваёй краіны. І вось калі мы кажам пра школу, сёння пытаемся, ці трэба ў школе вучыць патрыятызму. Больш за 25% выказалася ў нашым ананімным пытанні, што так, гэта трэба рабіць. Спадарня Тацяна, ваше меркаванне, ці патрэбна выхоўваць патрыётаў у школе, і калі так, то якім чынам? Ну, конечно, павінна і патрэбна выхоўваць патрыётаў, але ведаеце, якімі гэта спосабамі, якімі гэта метадамі, калі гэта запугванне, калі это пагрозы, дыктатура, то яно наадварот выклікае толькі адваротную рэакцыю. Ведаеце, я сёння была на лінейке, ну, на ўрачыстым свяце адкрыцця школьнага року, і тут дзяцей не заставляюць спяваць гімн. Гэта іх асабістыя жаданні, і ніхто іх не крычыць на них, каб яны гучней спявалі яго, і гэта іх такое асабістае жаданне. І, конечно, гэта не праз націск, не праз пагрозы, не праз крыгі было зроблена, ведаеце, я так лічу. І выхоўваць абавязкова патрэбна, каб культура ж і беларускасць гэта не толькі мы должны захаваць і перадаць гэта і далей, бо сапраўдная Беларусь гэта наша тоеснасць, гэта наша гонар, наша моц, ведаеце, і я маю надзею, што ўсё-такі наша Беларусь і наша беларуская мова, яна будзе гучаць і далей. І пры гэтым вы закранулі пытанне, сапраўды вялікая праблема вось гэтай усё большай расіязацыі і беларускае жыцця, і ў прыватнасці беларускай адукацыі. Ведаем пра планы увесці падручнікі гісторыі саюзнай дзяржавы. Гэта ввогуле нейкі сюр. У такой сітуацыі, і мы ведаем, што ну, далёка не ўсе настаўнікі такія дрэнныя, удзельнічаюць у фальсіфікацыях і так далей. Шмат і сумленных, добрых вашых калегаў, але сітуацыя сапраўды страху, рэпрэсіяў у гэтай сітуацыі сёння. І гэта расіязацыя і насаджэнне гэтай ідэалогіі. Ці можна штосьці параіць вашым калегам сёння, бо ад іх сапраўды вельмі шмат залежыць, якімі будучыя пакаленні беларусаў вырастуць. Бо ўсё-такі ў іх руках ну, вялікая адказнасць за будучыню Беларусі. Я магу ім толькі спачуваць, я магу ім толькі сказаць, што маё сэрца, мой боль з вами, і я знаю, што ёсць сумленная большасць настаўнікаў, і хоць яны і павінны выконваць гэтыя загады і рабіць тое, што ім кажуць, но сапраўды яны выхоўваюць будучыню нашай Беларусі. І, ну, а калі ўжо совсем цяжка, то заходзьце. Я ведаю, што шмат, вельмі шмат сапраўдных настаўнікаў з'ехалі, зашлі са школы праз вось гэтыя прычыны, што яны не маглі пераступіць праз свае якія-то мэты, цэлі, якасці, цэннасці.
Тацяна, вось глядзіце, у такой сітуацыі, калі самыя лепшыя настаўнікі будуць сыходзіць, хто ж тады будзе вучыць нашых дзяцей? Таму што у нас у чаце, напрыклад, пішуць, што у адной з нашых глядачак унучка пайшла ў 4 клас, і яе за 4 гады ўжо змянілася 4-я настаўніца. Так, гэта насамрэч беда на Беларусі, і нікога гэта не хвалюе, што настаўнікаў нет, што яны зыходзяць, і мала таго, іх звальняюць праз гэтыя палітычныя прычыны, праз гэтыя тое, што яны выказваюць не тыя думкі, якія павінна выказваць. І гэта страх, гэта боль, гэта... Я не ведаю нават, што з гэтым рабіць, бо дзяржаве насамрэч, наверное, ўсё роўна на тое, хто будзе вучыць. Тацяна, дзякуй вам вялікі і за гэтую размову, і, канешне ж, са святам, з днём ведаў. Тацяна Крапіневіч, настаўніца, была з намі на відэасувязі, а мы перанесемся ў Берасце. Там робот Брэсцік павітаў студэнтаў Берасцейскага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэту, і паводле вядоўцаў лінейкі Брэсцік гэта таксама студэнт. Маўляў, ён не праходзіў цэнтралізаванага тэставання, затое вытрымаў складаную зборку і праграмаванне. Ну давайте разам паглядзім, што Брэсцік уласна сказаў студэнтам. Встречайте, наш студент, робот Брэсцік. Я ваш символ знаний, будущего и единства. И я рад быть частью вашей университетской семьи. Вот такой у нас теперь студент. Ну і напрыканцы, пераможцам у нашай апытанцы, ці трэба ў школе вучыць патрыятызму, стаў варыянт «Не, краіну і так любяць, калі ёсць за што яе любіць». Цалкам з вами, спадарства, згодныя. На гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу. Для вас працавалі мой калега Валеры Руселік і мой цудоўны калега Віталь Бабін. Да хуткай сустрэчы. Дзякуй вам.